Іван Меліш – адзін з самых выдатных сучасных пісьменнікаў, тонкі знаўца чалавечай душы. Нарадзіўся Іван Паўлавіч 8 лютага 1921 года у вёсцы Глінішчы Хойніцкага района. Сярэднюю школу закончыў у Хойніках. У апошніх класах школы у Меліша ўжо быў шытак вершаў, але першы свой верш надрукаваны на старонках газеты «Чырвоная змена» у лютым 1939 года. У гэтым жа годзе едзе вучыцца ў Маскву, паступае ў Інстытут гісторыі, філасофіі і літаратуры. Тады ж, у 1939 годзе, быў прызваны ў армію. Служыў у Карпатах. Тут сустрэў першы дзень вайны. Потым было адступленне, удзел у цяжкіх баях, акружэнні, адно, другое, трэцяе. У 1946 годзе выдае свой першы зборнік прозы «У завіруху». Першая кніга рамана «Мінскі направак». У гэтым годзе я завершу другую кнігу рамана і пачну пісаць твор аб новых людзях і росквіце нашага Палесся. Роман «Мінскі напрамак» – вельмі важная вяха ў творчасці Івана Меліша. Роман пісаўся каля 5 гадоў, з восені 1947 да 1952. Пазней дапрацоўваўся. Гэта кніга, у якой аўтар сказаў свае важкае, усхваляванае слова пра гераізм народа ў гады Вялікай Айчыннай вайны, дала празаіку адчуванне каштоўнасці яго працы ў літаратуры. Яна была першым выпрабаваннем і падрыхтавала з'яўленне палескай хроніки, у якой творчы патэнцыял Івана Меліша раскрыўся ва ўсім бляску і харастве. У 1956-1960 годах Іван Меліш працуе над сваёй галоўнай кнігай раманам «Людзі на балоце», першым творам знакамітай палескай хронікі. У 1961-1965 была створана другая кніга хронікі «Раман «Подых навальніцы». За абедзве кнігі ў 1972 годзе Івану Меліжу была прысуджана Ленінская прэмія. У 1976 годзе у часопісы «Полымя» нумар 3-5 быў надрукаваны трэці раман хронікі, на жаль, не завершаны «Завеі» і «Снежань». Так Іван Меліш стварыў шэдэўр нацыянальнага мастацтва, якому было аддадзена 15 гадоў напружанай працы. На падзеі, якія адбываюцца ў рамане «Людзі на балоце», мы глядзім вачыма Ганны, Васіля і іншых герояў твора. Васіль сэнс свайго жыцця бачыць у працы на зямлі. Ён упэўнены, што толькі зямля можа яго пракарміць, дапамагчы яму сцвердзіць сябе як гаспадара, стаць упоравень самымі паважанымі людзьмі ў вёсцы. Две страсці, две любові у Васіля Дзятла – зямля і Ганна. У цяжкай душевнай барацьбе ўсё ж перамагае зямля. Ганна Чарнушка славілася на ўсё наваколле гарэзлівасцю і прыгажосцю. Дзяўчына захапляе сілай свайго характару і пачуццём уласнай годнасці. Каханне стала для яе вялікай сілай. Прырода і бытавыя сцэны раскрываюць хараство герояў, перадаюць рытм жыцця куранёўцаў. У сваім рамане аўтар выказвае глыбокую павагу да чалавека працы і паказвае трагедыю калектывізацыі. Твор чытаецца на адным дыханні. Меліш стварыў сапраўды народную кнігу, раскрыў самабытнасць народнага жыцця і народнага характару.